Ці вы калі-небудзь адчувалі, што свет, у якім мы ўсе нарадзіліся, ўжо знік? І ўсе ягоныя інстытуты і ідэалы нібыта яшчэ стаяць, яны там ёсць, калісьці яны выконвалі свае шляхетныя функцыі, але гэта проста пустыя абалонкі. Менавіта пра гэта кніга Ёзефа Рота «Марш Градзецкага». Аўтар паказвае заняпад Аўстра-Венгрыі праз 3 пакаленні сям'і баронаў Тротта. Іхні продак калісьці ўратаваў жыццё імператару Францу Іосіфу I, і ад таго часу яны фактычна сталі закладнікамі гэтага арыстакратычнага ладу жыцця. І з кожным новым пакаленнем гэтыя людзі стаюць усё больш бязвольнымі. Яны ўсе нібыта ідуць за традыцыяй, таму што так трэба, але на самой справе ніводны з іх ні разу амаль не задумляецца, навошта яны робяць тое, што робяць. Тут з'яўляецца як персанаж таксама імператар Франц Іосіф, якога, дарэчы, аўтар вельмі любіў. Ён адначасова дрэхлая мумія, згубленая ў часе, і пры гэтым ён бацька-ахоўнік, які па-чалавечы дапамагае гэтай сям'і. І фактычна аўтар лічыць, што Аўстра-Венгрыя знікла яшчэ перад тым, як пачалася Першая сусветная вайна. І вельмі характэрна, што Рот пісаў гэтую кнігу ў 1930-е гады. І для яго гэтая кніга была, напэўна, не менш балючай, чым для чытача, бо ён шчыра любіў Аўстра-Венгрыю. Ён пра яе пісаў: «У мяне больш няма радзімы», пасля таго, як яна знікла. І, дарэчы, ён жа аднім з першых адчуў небяспеку ад людзей, якія прыйшлі ў Нямецчыне да ўлады ў 1930-е гады. І тым больш жудасна і актуальна чытаецца гэтая ягоная кніга пра знікненне старага свету, вось менавіта зараз, у наш час, калі мы бачым, можна сказаць, нешта вельмі падобнае.